усім салют. З вами вядучая самай лепшай ранішняй праграмы «Добра ранак». А яшчэ мы, Кася, Вара і Лесік, самыя вясёлыя вядучыя. Можа, хто і вясёлы, але гэта не я. А чаму? У цябе настрой знік? Знік. А можа, ён яшчэ не прачнуўся, твой настрой? А хіба так можа быць? А чаму не? Ты прачнулася, а настрой свой разбудзіць забыла. А хіба вы будзеце свой настрой? Вядома. Варачка, і ты таксама? Яшчэ пытайся. Я ж не магу кожную раніцу прачынацца ў добрым настроі, таму свой настрой я кожную раніцу буджу. Ух ты! Ніколі не ведала такога і нават уявіць не магла. Кася, ты б лепш пацікавілася, як мы будзем свой настрой. Пытаюся, і як жа гэта адбываецца? А ты дай свае варыянты. Лічу, што ў Лесіка гэта адбываецца так. Ён ускоквае з ложка і пачынае крычаць: «Настрой, прачынайся! Настрой, прачынайся, худзенька!» А настрой усё не прачынаецца, да не прачынаецца. І што тады Лесік робіць? Ён пачынае крычаць: «Настрой, прачынайся! А не прачнешся, я цябе З'ем! Ой, Кася, ты нас напужала. Ад такога крыку не той, што настрой, але ўсе вакол могуць спужацца. Кася, а як, па-твойму, я свой настрой буджу? Ты, Варачка, прачынаешся і пачынаеш спяваць якую-небудзь вясёлую песеньку. І твой настрой на такую песню адгукаецца. Ніколі яшчэ я не спявала з раніцы, але цяпер, думаю, пачну. Я правільна адгадала вашы спосабы пошуку цудоўнага настрою? А вось і не. Я пачынаю раніцу з таго, што раблю зарадку. Лесік, а давай твою зарадку зробім разам з нашымі гледачамі. Цудоўная ідэя! Усе гатовыя? Лесік, пачынай! Увага, увага! Робім зарадку і шукаем цудоўны настрой. Глядзім у адзін бок, а потым у другі. І паўтараем: настрой, ты дзе? Настрой, ты дзе? Настрой, ты дзе? Цяпер паспрабуем пашукаць настрой там, перад сабой. Настрой, ты тут? Настрой, Ты тут настрой? А цяпер можна паспрабаваць яшчэ адно практыкаванне. Спачатку мы ўсе усміхаемся, а пасля абдымаем сябе. Усміхаемся і абдымаем. Настрой ёсць! Здорово! Ён знайшоўся! Кася, а твой настрой знайшоўся? Здаецца, што так. Мне хочацца смяяцца і ўсіх абдымаць. А давайте яшчэ і цікавы мульцік паглядзім. Правільна, ад яго добры настрой толькі памножыцца. Давайте глядзець. Ой, дзякуй! Вы дапамаглі мой настрой знайсці. Сябры, а як вы думаеце, каго на зямлі лічаць самым сумным? Пашукаем кагосьці з жывёльнага свету. А як вы лічыце, нашы маленькія разумнікі? О, я успомнила одну сумную істоту. І яке імя? Рыба-кропля. Ой, якая прыгожанькая, толькі з вельмі сумным тварыкам. На самой справе гэта вельмі цудоўная жывёла. І яшчэ рыба-кропля вельмі клапатлівая матуля. А, я пра яе ведаю. Такая матуля быццам квактуха выседжвае ікру, пакуль не з'явяцца малькі. Вара, а ў якім моры такая рыбка водзіцца? Яе можна сустрэць каля берагоў Аўстраліі. Далёка! Да нас яна наўрад ці зазірне. А можа, вы яшчэ каго-небудзь сумнага ўзгадалі? Я ведаю адну кошачку, якая жыве ў Японіі. А імя ў яе Лулу. Так і хочацца яе абняць і палашчыць. Здаецца, што яна вось-вось заплача. А на самой справе гэта вельмі шчаслівая кошачка, якая любіць гуляць, жартаваць і частавацца прысмакамі. А мне здаецца, што яна вельмі любіць пазіраваць перад камерай. А яе гаспадыня больш за ўсё любіць рабіць фотаздымкі сваёй прыхажуні Лулу. Цудоўныя сяброўкі. А я лічу, што самая сумная жывёла – гэта кракадзіл. Ой, ён страшны, а не сумны. А чаму тады гавораць ледзь кракадзілавы слёзы? Хто ведае? Давайте падумаем над адказам, а разам з тым паглядзім мультфільм. Давайте подумаем. Сябры,
Хто з вас ведає, чому говорять лить крокодилові сльози? О, многие наши глядачи поспели попросить допомоги у дорослых, тому что знайти отказ зовсім непросто. Вираз лить крокодилові сльози означає притворно шкодувати, няшчиро скардзіцца. А хто ведає, адкуль пайшоў такі выраз? Кажуть, са старадаўняга павер'я, што ў кракадзіла заўсёды цякуць слёзы, калі ён есць сваю ахвяру. Мне вельмі хочется сустракацца з такими крокодильчиками. Лічу, што гэта прыдумалі пра кракадзілаў, якія жывуць у далёкай Афрыцы. А наши знаёмые крокодильчики самые прыгожие и цудоўныя. Гэта ты пра каго зараз? Напрыклад, пра ўсім вядомага крокодила Гену з казкі Эдуарда Успенскага. Яго ўжо шмат гадоў любяць і дарослыя, і дзеці. Ён стаў самым лепшым сябрам для чабурашкі. А мяне цікавіць, ці ўсе дзеці чыталі гісторыю пра кракадзіла Гену і яго сябра Чабурашку? Ці толькі мульцік глядзелі? Сёння прыйдзеце з заняткаў і пачытайце, калі ласка. А калі не знойдзеце такую кніжку дома, абавязкова зазірніце ў бібліятэку. А потым падзяліцеся з намі сваімі ўражаннямі. І адкажыце, чым кніжка адрозніваецца ад мультфільма. А ўвогуле, калі будзеце ў бібліятэцы, папрасіце і казкі сучасных беларускіх аўтараў. Калі вы яшчэ не вельмі добра чытаеце па-беларуску, папрасіце дарослых вам дапамагчы. І паспрабуйце напісаць сваю казку. Хто будзе вашым галоўным героем? Кацяня, крокодильчик, дзяўчынка ці хлопчык? Выражайце самі. Спачатку прачытайце свой твор бацькам, потым сябрам і, вядома, дасылайце нам. А мы з задавальненнем пачытаем усе вашы казкі і самымі цікавымі падзелімся з нашымі гледачамі. Адрас нашай праграмы памятаеце? 220 114, город Минск, вуліца Макаенка, 9. Праграма «Добраранак». Ці скарыстайцеся электроннай поштай добраранак.tv@gmail.com. Пішыце, не саромцеся. Будзем чакаць вашых лістоў з нецярплівасцю. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Дзяўчынкі, нам трэба збірацца на заняткі. Я не жадаю спазняцца. У нас якраз ёсць час, каб паправіць прычоску, паўтарыць вершык і праверыць школьны заплечнік. Мы жадаем усім атрымаць самыя высокія адзнакі на занятках і цудоўна правесці час са сваімі сябрамі. І яшчэ атрымаць шмат карысных ведаў. І не забудзьцеся пра заданне, якое мы вам далі. Чытаць казкі і паспрабаваць складаць свае. Так. Фантазіруйце і будьце ў добрым настроі. І не забывайцеся, што мы сустрэнемся заўтра зранку. У нашым добраранку! Не проспіце.